przez wieki, krwią znaczysz drogę, twardo od cierpień i bólu. Krzyż niesiesz ciężki, koisz ból trwogę, o Jezu Chryste nasz Królu. Króluj nad nami, władaj sercami, nie wszędzie płonie znicz wiary. Niech zew miłości, wiary, ufności świat wiedzie pod Twe sztandary. Króluj nad nami, władaj sercami, nie wszędzie płonie znicz wiary. Niech zew miłości, wiary, ufności świat wiedzie pod Twe sztandary. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Дорогие браты и сестры, про 40 дзён мы переживали час Великого посту. Это был час особливой ласки, калі удзельнічаю на набажэнствах Великого посту, крыжовым шляху, песняў жальбы, прыгатаўлівалі свае душы да сустрэчы Езуса Воскрослага. Сёння мы ушаноўваем дзень, калі Езус уехаў на восліку у Иерусалим, там, дзе быў вітаны праз жыхароў пілігрымаў. Шмат хто з гэтых людзей, якія глядзелі на Езуса, прыпаміналі ягоныя прамовы, якія краналі сэрца. Шмат з гэтых людзей перажывалі цуды, былі сведкамі альбо ўдзельнікамі, былі аздароўленыя з духоўных ці фізычных хваробаў. І сёння літургія Божага Слова jest вельмі цікавая, бо Евангелие, якое пачуем, будзе нам апавядаць аб гэтым моманце ўваходу Езуса ў Иерусалим, але за хвіліну будзем чытаць таксама муку панскую. Бо трыдыум пасхальны – гэта час, які прыгатоўлівае нас асаблівым чынам да таямніцы нашага збаўлення, менавіта мукі, смерці і ўваскрасення Езуса Хрыста. Таму мы таксама сёння разам з Панам пойдзем, каб удзельнічаць у таямніцы ягоннага крыжа, каб мець удзел таксама у змёртвых паўстанні і жыцці. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Hosanna synowi Dawidowemu, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, o Królu Izraelski. Hosanna na wysokości. Hosanna synowi Dawidowemu, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, o Królu Izraelski. Hosanna na wysokości. Pan z wami.
i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час Езус пайшоў далей, узыходзячы ў Єрусалим. А калі ён наблізіўся до Бетфагі і Бетаніі, да гары, названай Аліўнай, паслаў двух вучняў сваіх, кажучы: «Ідзіце ў вёску, што перад вамі, і калі ўвойдзеце ў яе, знойдзеце прывязанае асляня, на якое ніхто з людзей ніколі яшчэ не сядаў. Адвяжыце яго і прывядзіце. А калі нехта спытаецца ў вас, навошта адвязваеце, скажыце яму так: яно патрэбна пану». Пасланцы пайшлі і знайшлі ўсё так, як сказаў ім, а калі яны адвязвалі асляня, гаспадары яго запыталі іх: «Навошта адвязваеце асляня?» Яны адказалі: «Яно патрэбна пану». І прывялі яго да Езуса, і, накінуўшы на асляня сваё адзенне, пасадзілі Езуса. І калі ён ехаў, рассцелілі адзенне свае на дарозе. А калі наблізіўся да падножа гары Ліўнай, усё мноства вучняў ягоных пачало ў радасці гучным голасам славіць Бога за ўсе цуды, якія яны бачылі, кажучы: «Благаслаўлёны кароль, які ідзе ў імя Пана, спакой у небе і хвала на вышынях». Некаторыя фарысеі з натоўпу сказалі яму: «Настаўнік, забарані вучням тваім». А ён адказаў: «Кажу вам, калі яны замоўкнуць, дык камяні закрычаць». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Czytanie z kniги proroka Isaii. Сядзем. Пан Бог даў мне мову мудрых, каб я ведаў, як к словам падтрымаць знясіленага. Кожную раніцу Пан будзіць мяне, абуджае слых мой, каб я слухаў яго як вучань. Пан Бог адкрыў вуха маё, я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярнуў ад зняваг і аплявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не буду асаромлены, таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Гэта Слово Божае. Bogu niech będą dzięki. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą. Wykrzywiają wargi, potrząsają głowami. Zaufał Panu, niech go Pan wyzwoli, niech go cali, jeśli go miluje. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Swora psów mnie opadła, otoczyła mnie zgraja złoczyńców. Przebodli moje ręce i nogi, policzyć mogę wszystkie moje kości. Boże mój Boże, czemuś mnie dzielą między siebie moje szaty i los rzucają o moją suknię. Ty zaś, o Panie, nie stój z daleka, pomocy moja, śpiesz mi na ratunek. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Będę głosił swym braciom Twoje imię i będę Cię chwalił w zgromadzeniu wiernych. Chwalcie Pana wy, którzy się Go boicie. Niech się Go lęka całe potomstwo Izraela. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił?
Czytanie послання святого апостола Павла до Філіп'янаў. Езус Христус, будучи у постаці Бога, не палічыў патрэбным быць нароўні з Богам, але выракся самога сябе, прыняўшы постаць слугі, прыпадобніўшыся да людзей, і з выгляду стаўся як чалавек, прынізіў сябе, будучы паслухмянным, ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя панад усялякае імя, каб на імя Езуса схілілася кожнае каленне, стварэнняў нябесных, зямных і падземных, і каб кожны язык вызнаваў, што Панам ёсць Езус Христус, дзеля хвалы Бога Айца. Гэта Слово Божае. Bogu niech będą dzięki. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Dla nas Chrystus stał się posłuszny aż do śmierci, a była to śmierć na krzyżu. Dlatego Bóg wywyższył Go nad wszystko i dał Mu imię, które jest ponad wszelkie imię. Chwała Tobie, Królu wieków. Мука Пана нашага Езуса Христа. У той час падняліся старэйшыны народу, першасвятары і кніжнікі, і павялі Езуса да Пілата. Пачалі вінаваціць яго, кажучы: «Мы знайшлі, што ён зводзіць народ наш і забараняе плаціць падатак Цэзару, і гаворыць, што ён Месія кароль». Пілат жа спытаўся яго: «Ты кароль юдэйскі?» Ён сказаў яму адказ: «Ты кажаш». Тады Пілат сказаў першасвятарам і народу: «Я не знаходжу ніякай віны ў гэтым чалавеку». Але яны настойвалі, кажучы: «Ён бунтуе народ, навучаючы па ўсёй Юдэі, пачаўшы ад Галілеі аж дасюль». Калі Пілат пачуў пра Галілею, спытаўся, ці гэты чалавек галілеец, і даведаўся, што ён з краіны Ірада, адаслаў яго да Ірада, які ў гэтыя дні таксама быў у Іерусаліме. Ірад, калі ўбачыў Езуса, вельмі ўзрадаваўся, бо даўно жадаў убачыць яго, таму што чуў пра яго і спадзяваўся ўбачыць які-небудзь ягонны цуд. І задаў яму шмат пытанняў, але ён нічога яму не адказаў. А першасвятары і кніжнікі стаялі заўзята, вінавацілі яго. Тады Ірад са сваімі жаўнерамі зняважыў яго і насмяяўся над ім, апрануў яго ў бліскучае адзенне і адаслаў да Пілата. І ў той дзень Пілат і Ірад сталі сябрамі паміж сабою, бо раней яны былі ў варожасці. Пілат склікаў першасвятароў, начальнікаў і людзей і сказаў ім: «Вы прывялі да мяне гэтага чалавека, як таго, хто бунтуе народ, і вось я перад вамі дапытваў яго і не знайшоў у гэтым чалавеку ніякай віны, у якой вы яго вінаваціце. Таксама і Ірад, бо адаслаў яго да нас, і ён не ўчыніў нічога вартага смерці, таму я пасля бичавання адпушчу яго». Ён быў абавязаны звольніць ім на свята аднаго вязня, але яны закрычалі ўсе разам: «Забі гэтага, адпусці нам Барабу». Ён быў пасаджаны ў вязніцу за бунт, які адбыўся ў горадзе, і за забойства. Пілат зноў прамовіў да іх, жадаючы адпусціць Езуса, але яны крычалі: «Укрыжуй, укружуй яго». Ён трэці раз сказаў ім, што дрэннага учыніў ён. «Я не знайшоў у ім нічога вартага смерці. Я пасля бичавання адпушчу яго». Але яны і далей з вялікім крыкам дамагаліся, каб яго ўкрыжавалі, і крык іх узрастаў. І Пілат вырашыў, каб сталася згодна з іх просьбай, і адпусціў ім пасаджанага ў вязніцу за бунт і забойства, якога яны прасілі, а Езуса аддаў іхняй волі. Калі павялі яго, схапілі нейкага Сымона Кірынейца, які вяртаўся з поля, і ўсклалі на яго крыж, каб нёс з Езусам. Ішло з ім вялікае мноства людзей і жанчын, якія плакалі і галасілі па ім. А Езус звярнуўся да іх, сказаў: «Дочкі Єрусалемскія, не плачце па мне, а плачце па сабе і па дзецях вашых. Бо вось надыходзяць дні, калі скажуць: шчаслівыя бясплодныя і ўлонні, якія не радзілі, і грудзі, якія не кармілі. Тады пачнуць казаць гарам: упадзіце на нас, і пагоркам накрыйце нас. Бо калі гэта робяць зялёным дрэвам, то што будзе з сухім?
вялі з імі на смерць двух іншых злачынцаў, і калі прыйшлі на месца званае чэрап, там укрыжавалі яго і злачынцаў, аднаго з правага, другога з левага боку. А Езус сказаў: «Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць». І дзелячы адзенне ягонае кінулі жарабя, а людзі стаялі і глядзелі, і правадыры іхнія таксама насміхаліся, кажучы: «Іншых ратаваў, няхай уратуе сябе самога, калі ён Месія, выбраны Богам». Жаўнеры таксама здзекаваліся з яго, падыходзілі, падавалі яму воцат, кажучы: «Калі ты, кароль юдэйскі, уратуй сябе самога». І быў над ім надпіс: «Гэта кароль юдэйскі». Адзін з павешаных злачынцаў зневажаў яго, кажучы: «Ці ты не Хрыстус, уратуй сябе і нас». Але другі папракнуў яго, кажучы: «Нават Бога ты не баішся, бо церпіш тую самую кару. Мы асуджаны справядліва і прымаем кару, вартую нашых учынкаў. Ён жа нічога дрэннага не зрабіў». І сказаў: «Узгадай мяне, калі прыйдзеш у сваё валадарства». І сказаў яму Езус: «Сапраўды кажу табе, што сёння будзеш са мной у раі». І было каля 6 гадзіны, і цемра ахінула ўсю зямлю аж да 9 гадзіны. Сонца зацьмілася, і заслона ў святыні разарвалася пасярэдзіне. І Езус закрычаў моцным голасам: «Ойча, у рукі твае аддаю дух мой». І, сказаўшы гэта, сканаў. Укленчым на хвілінку. Паўстанем. Сотнік убачыў, што сталася, і ўславіў Бога, кажучы: «Сапраўды чалавек гэты быў справядлівы». І ўсе людзі, што сабраліся на гэтае відовішча, калі ўбачылі, што сталася, вярталіся, б'ючы сябе ў грудзі. А здалёк стаялі ўсе, хто ведаў яго, і жанчыны, якія прыйшлі з ім з Галілеі і глядзелі на гэта. Гэта слова Пана. Сядзем на хвілінку. Браты і сёстры, як казаў ужо на пачатку, мы сёння бачым пэўную такую змену вобразу, бо Евангелие, якое чулі пасля пасвячэння нашых пальмаў, апавядала нам аб тым, што Езус уязджае на восліку ў Єрусалем. Людзі з радасцю кідаюць, празаюць, зрываюць пальмовыя веткі, кідаюць пад ногі гэтага восліка. Людзі знімаюць сваю вопратку, таксама кідаюць, вітаюць Езуса як пераможцу. Так віталі каралёў, палкаводцаў, якія вярталіся пасля моцнай грандыёзнай перамогі, бо яны лічыліся тады збаўцамі, якія ўратавалі айчыну, або якія здабылі і пашырылі моц, а таксама хвалу і, можа быць, раздвінулі межы сваёй краіны. Так віталі тых, хто быў пераможцам. Людзі, якія сустракалі Езуса ў Єрусаліме, былі, напэўна, вельмі ўдзячныя яму. І, здаецца, потым, ужо за хвіліну мы чуем муку Пана Езуса, дзе на падворку Понтія Пілата, пракуратара рымскага, даносяцца кліч аб тым, каб яго ўкрыжавалі. Мы разумеем, што тыя людзі, якія былі на падворку, гэта былі людзі, пакліканыя элітай габрэйскай. Яны тых людзей падкупілі, паклікалі, каб зрабілі натоўп, каб зрабілі відовішча. Гэтым людзям было абыякава, хто гэты чалавек, ім заплацілі. А можа, гэта былі людзі таксама з прыгнечаным сумленнем, ім было абыякава, абы толькі зрабіць так, як ім сказалі, як ім загадалі. Як вельмі падобна сёння ў нашым жыцці, праўда, што мы робім тое, што нам загадваюць альбо людзі, або загадвае злы дух. Таксама лёгка робім тое, што кажа нам зло. І гэтыя людзі, клічучы аб тым, каб Езуса ўкрыжавалі, у пэўным сэнсе выказаліся
гэтай вялікай неўдзячнасцю перад Богам. Бо мы чуем, што нават Бараба, гэта чалавек, які нам апавядае Евангелля, быў злодзеем, які удзельнічаў у бунтах, а таксама прычыніўся да забойства чалавека. Паводле такой традыцыі пракуратар рымскі на свята Пасхі выпускаў аднаго вязня, якога хацелі людзі. І Понцій Пілат, які, як мы чулі, хацеў некалькі разоў ратаваць пана Езуса, не бачыў ім ніякай віны. Хацеў ратаваць, меў гэтую ўладу, бо ў тыя часы акупацыі смяротны прысуд мог вынесці толькі пракуратар рымскі ці прадстаўнік рымскай улады. Не малі гэта ўчыніць фарысеі, кніжнікі былі пазбаўлены гэтага права, бо ў тыя часы ў Рыме дзейнічала рымскае права. Хто праўнік, юрыст, то вывучалі, напэўна, таксама рымскае права, якая лічыцца падставай сучаснага права. Яно было вельмі досыць дэмакратычнае, трэба было даказаць віну чалавека, былі розныя нормы прававыя. І таму вось усе тыя падбітыя народы не маглі кіравацца нейкім сваім правам мясцовым, бо вельмі часта менавіта мясцовае права дазваляла з лёгкасцю за розныя правіны прысуджаць смяротны прыгавор. І таму яны, разумеючы, што не могуць пазбавіцца Езуса, толькі як вымусіць на Понції Пілаце гэты прыгавор, гэты прысуд здзейсніць і вынесці. І мы чулі гэты дыялог, і мы бачылі, што падвойчы Понцій Пілат хоча вызваліць Езуса Хрыста. Не бачыць ніякай віны, рознымі спосабамі прабуе гэта зрабіць. У сённяшняй версіі мукі панскай мы не чулі, бо калі нават ужо Понцій Пілат наставаў на тым, што яго бичуе, але адпусціць, то яны распачыналі крычаць аб тым, што ён абвясціў сябе сынам Божым. І Понцій Пілат спужаўся, бо гэта заносілася ўжо на нешта вельмі сур'ёзнае. До чалавек, які мог дазволіць сабе сказаць, што ён сын Божы, і за ім пайшоў таксама пэўная колькасць людзей, магла быць вельмі небяспечнай у сэнсе выклікання бунтаў, неспакояў, якія рымская ўлада шторуш мусіла упакараць, а таксама гасіць гэтыя бунты ў розных частках сваёй імперыі. І калі вось менавіта гэта чуе Понцій Пілат, то фарысеі маніпулююць ім, кажуць, што няма ў нас іншага цара апроч Цэзара. Если ты цяпер яго не пазбавішся, той, які в нейкім сэнсе учыніў сябе на ўладу цэзарскую, наступіў на ладу цэзарскую, то значыць, што ты не з'яўляешся сябрам Цэзара, ты кепска выконваеш свой абавязак. А гэта значыць, Понцій Пілат мог таксама згубіць не толькі сваю пасаду, але таксама і сваё жыццё. І уступае. З гэтай прычыны выдае ім Езуса, а злачынцу, забойцу выпускае на волю. Цікава, што Варава, гэты злачынца, ягонае імя тлумачыцца як сын айца. Так яго імя тлумачыцца. І гэта вельмі сімвалічна. Езус выкупае нас з-пад улады граху і смерці. Праз тое, што прымае гэту муку. Мы разумеем, насколькі павінна была быць вялікая любоў у Езусе Хрысце да нас, злачынцаў, да нас грэшных, што быў згодны і запрагнуў аддаць сваё жыццё ў ахвяру за выкупленне нас граху. Гэта не вельмі лёгка. Хто з нас сёння згодзіцца памерці за другога чалавека? Павел апостол прыгожа пра гэта піша, яшчэ можа за чалавека добрага хто-то бы адважыўся, бо ў сваім пасланні ставіць гэтае пытанне. Але за чалавека кепскага, злога, за свайго ворага, за той, хто мяне пакрыўдзіў, хто з нас пойдзе на смерць? Хто гатовы даць сваё жыццё? Езус Хрыстус, сапраўдны чалавек, сапраўдны Бог, аддае сваё жыццё як сапраўдны чалавек. Бог не мог быць забіты, Бог не мае цела, не мог цярпець мукаў. Насколькі Бог хацеў, каб наша адкупленне было сапраўдным актам Божай любові. Бо
што можна было лепш сабе прыдумаць, правда, ніж уцелавіцца, стаць аднім з нас, падобным ва ўсім да нас, апроч граху, так кажа Ян Апостал. Уцелавіцца, прыняць чалавечую натуру, ведаючы, што гэта чалавечая натура будзе однай чалавечай натурай, будзе цярпець боль, будзе забіта таксама. Сапраўдны чалавек Ісус Христос будзе забіты. І разумее, да, што ён будзе чуць тое, што чуем мы людзі. Ведаеце, каб не было б смерці і мукі Пана Езуса, мы маглі бы сказаць: Божа, ты мяне не разумееш. Ты не разумееш, як мне зуб баліць. Ты мяне не разумееш, як хварэць на нейкія цяжкія хваробы, дзе боль. Ты не разумееш, што такое быць людзьмі пакінутымі, бо ты ж там у небе, хто цябе можа пакінуць. Ты не разумееш, што такое адзінота, ты не разумееш, што такое, калі рвуць тваё цела, ты не разумееш такое, каб быць вывіхнутае плячо, выбітыя зубы. Сколь ты гэта можаш ведаць? Ты Бог, а мы людзі. І Бог выходзіць насустрач, кажа: я буду гэта разумець. Я гэта дасведчу, бо прыму натуру чалавечую. Нам традыцыя кажа аб тым, што адкуль з'явіліся бесы, адкуль, чаму Люцыфер, прыгажосць. Бо Люцыфер тлумачыцца як сын святла. Гэта быў адзін з найвышэйшых анёлаў. Чаму ён збунтаваўся? Кажуць, што збунтаваўся з той прычыны, што ім было дана пазнаць анёлам аб тым, што калісьці Сын Божы прыме чалавечае цела. А простая жанчына, дзяўчына габрэйская, будзе валадаркай анёлаў. Не моглі гэтага знесці. Бо, напэўна, стварэнне свету матэрыяльнага праз Бога было вельмі дзіўным для анёлаў. Это былі духі чыстыя, якія не былі ў свеце матэрыяльным. Яшчэ тады, можа, космасу не існавала, Бог існаваў заўсёды. Мы не ведаем, на якім этапе быў створаны гэты свет духоўны, свет анёлаў. Але гэта было іх выпрабаванне. Прыняць з пакораю то, што яны не разумелі. Прыняць з тым, што сын чалавечы прыме цела полубога, полузвяра. Бо так яны на нас глядзяць, полубог, полузвер. З прычыны нашай натуры душы духоўнай, але і з прычыны нашай таксама чалавечай цялеснай натуры. І бунтуюцца, падаюць. Страшна зайздросцяць чалавеку. Бо яны, зрабіўшы раз свой выбар у вечнасці, запячатвалі гэты выбар на ўсё вечнасць, да, на існаванне бясконцае. І не могуць уже вярнуць нічога, не хочуць гэтага. Такі быў іх выбар. Мы сёння людзі, яны зайздросцяць таксама, злы дух зайздросціць нам, што мы можам адыходзіць ад Бога праз грэх, але можам вяртацца. Кажуць, адпавядаюць ксяндзы-экзарцысты, часамі наракаюць на экзарцызмах злыя духі, што Бог несправядлівы, мы адзін раз толькі адступіліся, ён нас пакараў вечнай смерцю, хаця гэта не было пакаранне, гэта быў іх выбар. А вы можаце грашыць і вяртацца кожны раз да Бога. Браты і сёстры, з прычыны нашай слабасці Бог любіць нас. З прычыны таксама таго, што бачыў, што ўчыніў грэх першародны. Бачыць, што чыніць наш грэх з намі. Не хоча нас пакінуць так. Ён бачыў, што чалавецтва было ў няволі сатаны, не было надзеі для чалавека. Злы дух меў уладу над усім. Не хацеў, каб так сталася, бо не стварыў нас для таго, каб мы заўсёды ўсю вечнасць пакутавалі. Запрагнуў змяніць гэта. Гэта было ў яго адвечным пляне, бо так павінна было быць, бо, напэўна, даны анёлам аб тым, што Сын Божы прыме таксама і цела чалавечае, як і выклікаў іх бунт. Ведаў Бог, што так будзе і з анёламі. Мы ведаем, чаму ёсць гэты выбар, чаму яны маглі збунтавацца, чаму не было так, чтобы яны не хацелі ўзбунтавацца, альбо было забаронена бунтавацца. Бо менавіта Бог любові заўсёды дае права выбара. Не хоча, каб мы яго любілі на сілу. То, што сёння ты прыйшоў да касцёла, гэта ягоная ласка. То, што сёння цябе запрашае пакаяцца, перажыць сакрамент споведзі, гэта запрашэнне да ўдзелу з ім.
І можа ведае, што сёння нейкая часць тых людзей, частка, якая прыйшла, не будзе хацець паяднання. Хоча жыць у бунце. Можа, сёння каго-то сюда прывяла верба, бо так ножкі гэтага чалавеку можа на працягу года і нема ў касцеле. Можа, толькі каб дзеля пасвянчэння вярбы, потым яйка і ажно да наступнага вялікага тыдня ці наступнага года, калі зноў на вербную сюды прыйдзем. Сёння шмат людзей. Не бывае так у нядзелю ў ашмянах і ў другіх касцёлах. Што нас сёння сюда прывяло? Напэўна, магічнае мышленне, што гэта вярба, яна нейкім чынам прычыніцца да чаго-то в нашым жыцці, да абароны. Не ведаю, па-рознаму людзі мяркуюць, навошта гэта вярба патрэбная. Але ведаеце, гэта вярба ў традыцыі касцёла, яна паліцца. З этой вярбы, палючай вербы, попел збіраюць на дзень папельцовай серады, каб ей пасыпаць галовы. Так згодна з традыцыяй касцёла мы робім. І мы сёння свенцім вярбу, якая з'яўляецца сімвалам абуджэння. Бо мы бачым, можа, ў некаторых вербах ужо ёсць сюжэты і лісточкі маленькія, мы іх аздабляем, прыгожымі робім. Сімвал адраджэння, надзеі. Для некаго гэта сімвал нейкі магічны, абароны, ці не ведаю для чаго, не ведаю, шчыра кажучы, для чаго шматлікі гэтай вербы збіраюць. Але гэта таксама і сімвал крухасці. Сімвал таго, што гэта прох, што ў наступную папельцовую сераду мы зноў пасыпем свае галавы попелам на знак таго і пачуем словы чалавеча, прохам ёсць і ў прох і вяртаешся. І Езус, запрашаючы нас сёння і ввогуле заўсёды да свайго дому, да еднасці, да камуніі з сабой, запрашае нас, каб мы ўбачылі і перажылі тое, што Ён хацеў укласці і ўклаў у сваю муку, смерць, воскресення, вялікую любоў да чалавека, прагненне адкуплення нас. Ведаеце, мы настолькі цёмныя, што мы не разумеем гэтых справаў, мы ввогуле мала разумеем о справах духоўных. Это наша большая перашкода і глупота, таму што мы не ведаем самых падставовых рэчаў. Мы не ведаем пра гэта. Можа, гэтым ёсць таксама віна святароў, якія пра гэта не кажуць, нават скажу, шматлікія святары таксама так не мяркуюць у такім напранку. Але мы не ведаем самых падставовых рэчаў, самых падставовых. І з гэтай прычыны не разумеем шматлікія справы, не разумеем дзейнасць зла ў гэтым свеце, не разумеем моц Бога, якая прагне нас аднаўляць, ачышчаць і прытуляць да сябе. Мы гэтага не разумеем. Мы з лёгкасцю сабе можам дазволіць прапусціць нядзельную святую мшу, кажучы, што Езус, не патрэбна мне твая моц, не патрэбна тваё прабачэнне, твая ласка, лічучы, што можна быць добрым бацькам, сынам, маці чи дачкой, так без Бога. Мы з лёгкасцю сабе грашым, з лёгкасцю дапускаемся граху кожны дзень, нават не укладваючы, не разважаючы ў тым, што гэта для мяне мае якія наступствы, чым усё гэта для мяне абярнецца. Не разумеем гэтага. Мы з лёгкасцю так фактычна можам дазволіць сябе жыць у граху, у цяжкім граху. Сёння шмат людзей, якія прыходзяць, кажуць, апошні раз у споведзі быў у Вялікім посце год таму назад. Шмат такіх людзей прыходзіць. І сабе задаеш пытанне: чалавек, як ты жывеш? Як можна жыць з грахамі цяжкімі ў сэрцы і спадзявацца на добрую будучыню? Сваю добрую будучыню, сваіх блізкіх, сваёй сям'і, усяго грамадства. Як можна спадзявацца на добрую будучыню тады, калі жывем сатаною, калі жывем з грахом? Смяемся сабе з гэтага. А ведаеце, вельмі часта ніколі не дасведчылі чаго-то лепшага. Мы шмат кажам о тым, што з Богам трэба сустрэцца, што Бога трэба любіць. Мы шмат пра любоў чуем у касцёле. Але ведаеце, я часамі параўноўваю нашу такую цёмнасць з той прычыны, што, канешне, наша мінулае была бязбожная. І сёння наша рэчаіснасць, яна бязбожная. І ведаеце, это як малое дзіця. Ёсць малое дзіця, калі мама на нейкім этапе хоча даць дзіцяці, напрыклад, шакаладку.
адломывае кавалак і кажа: сыночак, дачушка, спрабуй, это смачна такое, файнае вельмі, салодзенькае. Дзіцятка глядзіць на эту карычневую масу, кажа: не, фу, кака, мама, не. Ну спрабуй, ну слухай, ну не, фу, кака, ну глядзі, я спрабую такі смач. Як не захочаш, выплюнеш, але спрабуй. Ну і спрабуе. І радзіўся сладкаежка. І будзе хацець гэтай шакаладкі. Ну бо салодзенькая, смачная, праўда. Все мы гэта праходзілі самі і ў сваіх сем'ях, і сваімі дзецьмі. Але гэта было што-то, што было новае, чаго ніколі не паспрабавалі, але адважыліся, паспрабавалі і хочуць уже ніхто не скажа, што гэта фукака, праўда? Сколькі у нас у жыцці розных такіх спраў, мы як дарасталі, дзеці, мы прабавалі розныя рэчы, новыя, прыгожыя, смачныя, і гэта было заўсёды нейкія эмоцыі, мы так вучыліся, мы потым прагнулі нейкіх такіх рэчаў, да, якія нам прыносілі суцяшэнне, радасць. З Богам вельмі падобна. У нашым жыцці, калі мы не паспрабуем паяднацца з Богам, так сапраўды паяднацца, не адчэпнага. Можа, нас ніколі гэтаму не навучылі, так можа быць, мы не ведаем. Мы ідзем да споведзі, мы ведаем: Божа, што на той споведзі казаць, які ж я там грахі маю. Мы лёгка грашым да споведзі: ай, там калі-небудзь прыйдзе свята, схажу, нядзельная мша. А не, то ж я стомлены, мне трэба паехаць, мне там трэба внукаў паглядзець, мне трэба ў агародзе пасядзець, мне галава свярбіць, нос гудзіць, праўда, калена ломе, тых шмат розных, да. Ну, але потым дзесьці там на рынку, у магазине кажуць: першы ў калейцы стаім, ужо тады гэта не перашкаджае. Мы не засмакавалі, не паспрабавалі. Чыя гэта віна? Даражэнькія, віна нашых продкаў. Мы, як дзеці, мелі на гэта права. Но нашы бацькі, можа, мелі, сёння можна сказаць, апраўдаць, што мелі такія абставіны жыцця, дзе не было магчымасці дастацца да літаратуры рэлігійнай, дзе былі зачыненыя касцёлы, як тут у Ашмянах, не было святароў. Было цяженька. Сёння ўсё маем. Усё маем. Доступ да ўсяго. Але ведаеце, надыходзяць часы. Надыходзяць часы. Шчас мы ўсё можам для свайго духоўнага ўзрастання зрабіць і маем сродкі на гэта. Но прыходзяць часы, калі мы не будзем мець сродкаў і доступа да справаў Божых, а будзем моцна хацець, но не будзем мець магчымасці. І той, хто цяпер зможа скарыстацца з гэтага часу ласкі Божай, калі можам, той потым перайдзе і перажыве гэтыя цяжкія часы. Так, як, можа, гэта было ў часы савецкія. Тыя людзі, якія былі, праўда, моцныя, якія маглі, скарысталіся з тых часоў яшчэ перад пераследам, яны былі моцныя. Вядома, іх ужо даўно няма, даўно памерлі гэтыя людзі. Яны тады трымаліся касцёла, яны касцёлы захавалі, шматлікія касцёлы не былі разбураны. Дзесьці, праўда, трывалі гэты пераказ, праўда ў веры, вучылі дзетак сваіх. Гэтых людзей няма. Сёння гісторыя паўтараецца, сёння ўсё можам. Заўтра гэтага можа не быць. З чым мы тады станем? Будзем у роспачы. Не будзе святара, каб адпусціць мне грахі. Не будзе святара, каб удзяліў мне святую камунію. Тады будзем разумець, што згубілі. Будзем разумець, чаго пазбавіліся. Цяпер, ведаеце, жыру бесімся. Цяпер усё есть, то гэтага не цэнім. Нам кажацца, што Бог, касцёл, хай это дзе так побач, дадатак такі. Ведаеце, час ад часу, калісьці там. Больш глупага у жыцці, чым гэта мы не можам яшчэ сабе ўявіць. Таму жадаю, каб наша сустрэча сёння з Богам была такім момантам адваротным у жыцці. Мы чуем сёння, жанчыны падчас крыжовага шляху, жанчыны плакалі, да? Евангелие нам кажа, што вялікае мноства было людзей, жанчын, якія плакалі, галасілі па ім. І здаецца, гэта так файна. Жанчыны, якія заўсёды такія спаўчуваюць, праўда, якія бачылі Езуса, памяталі яго, бачылі, як насколькі ён збіты, насколькі ён абессілены.
І, здається, Єсус повинен був сказати: дякую вам, жанчини, за те, що ви були добрі, за те, що приходили, за те, що ось так, але бачите, що грех робить. Єсус каже: дочки Єрусалимські, не плачте по мені, плачте по собі і по дітях ваших. Бо надходять дні, коли скажуть: щасливі безплодні, і улонні, які не кормили, і груді, які не кормили. Чому так Єсус каже? Тому що ми любимо плакати по собі. Мы любим плакать по другим человеку. Треба плакать так насамрэч по детях наших. Тому что то, что сегодня мы не здобудем, будет великой бедой для будущих поколений. То, что сегодня мы не открыем, то, что сегодня не дадим про свое сердце Божие своим детям, им никто не даст. Ведаете, сколько сегодня дорослых людей приходят и хочут что-то лепшего? Они могут. И когда начинаешь с таким человеком працаваць, хочешь ему дапамагчы, ну все выходит с тых часов, коли было дзяцінства. Все с дзяцінства ідзе, разумеете? Это психология кажа нават. Как пойдете до такого психолога, сразу начнете работать с детства. Что было в детстве, что было в семье. А коли так поглядишь ширей, да, на духовные справы, это мрак. Мы сегодня отгребаем за часы советские еще. Бо мы дети советских родителей, а нават самі яшчэ савецкія. А ўжо гэтыя дзеці, да, яны будуць адгрыбаць за нашу бязбожнасць цяперашнюю, за нашу глупоту, за тое, што топчым Божыя наказы, за тое, што сёння, да, вербачка з'яўляецца для мяне больш святым чымсьці, чым паяднанне з Богам, жаданне, прагненне пошуку ў сваім сэрцы і пакаяння. Таму жадаю, каб словы Езуса гучалі ў нашым сэрцы. Плачце па сабе і дзецях вашых, але яшчэ, пакуль ёсць час і магчымасці, што-то трэба для гэтага зрабіць. Перш за ўсё, калі любім сваіх дзяцей, сваіх унукаў, зрабіце што-небудзь са сабою, паяднайцеся з Богам, шукайце Яго, а Ён не хаваецца і дасца сябе знайсці. Amen. Wyznajmy naszą wiarę, wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncyjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmie Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych, życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Poruszeni opisem męki pańskiej, świadomi, że Bóg nie odmówi nam niczego, gdy prosimy, powołując się na ofiarę Jego Syna, wołajmy wspólnie. Módlmy się o wzrost duchowy dla członków Kościoła, o mądrość i pobożność dla Jego pasterzy, o poświęcenie i gorliwość dla misjonarzy. Ciebie prosimy. Słuchaj nas, Panie. Módlmy się o głębokie przeżycie sakramentów tajemniczenia chrześcijańskiego dla katechumenów, którzy w Wielką Noc zostaną w pełni włączeni do mistycznego ciała Chrystusa. Ciebie prosimy. Słuchaj nas, Panie. Módlmy się o nawrócenie, pojednanie z Bogiem w sakramencie pokuty i powrót do praktyk religijnych w tych dniach dla obojętnych i trwających w grzechach członków wspólnoty Kościoła. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o ustanie konfliktów i wojen oraz o przyjęcie przez wszystkie narody sposobu myślenia i działania według Ewangelii, która niesie pokój i pojednanie. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się o odnalezienie w męce Chrystusa siły do cierpliwego znoszenia trudów dla chorych, cierpiących, opuszczonych, samotnych i prześladowanych. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się o życie wieczne dla zmarłych, a szczególnie dla Czesławy Łapszowej, 8. rocznicę po śmierci, aby obmyta w krwi Chrystusa znalazła się w objęciach Boga kochającego w niebie. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się o wytrwałość i gorliwość w modlitwie i liturgii Wielkiego Tygodnia oraz Świętego Triduum Paschalnego dla nas i dla naszych bliskich. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Dobry Boże, przedstawiając Tobie jako Kościół nasze modlitwy, prosimy Cię dla bolesnej męki Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Królu w koronie z ciernia, królu niosący krzyż, królu ubiczowany, królu i zbawco nasz, zostań drogą moją, zostań życiem mym, zostań prawdą moją i miłością mą. Zostań drogą moją, zostań życiem mym, zostań prawdą moją i miłością mą. Módlcie się, aby moją i Waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przez mękę swojego Syna pojednaj nas ze sobą. Nie zasługujemy na to z powodu złego życia, lecz ufamy, że najświętsza ofiara wyjedna nam przebaczenie u Twojego miłosierdzia przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami, I z duchem Twoim górę serca. wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On wolny od grzechu cierpiał za grzeszników i nie mając winy przejął niesprawiedliwy wyrok, aby odpokutować zbrodnie świata. Śmierć Chrystusa zgładziła nasze winy, a Jego zmartwychwstanie przyniosło nam zbawienie. Dlatego wszystkimi aniołami wysławiamy Ciebie z radością wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, które za was i za wielu będzie wylane na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Czcimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twojego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Czesławie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieku. Amen. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec prowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim.
przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże. Objąć nie może, ja proch mizerny, przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością. Ja proch mizerny, przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością. Tu Stwórcę swego z wiarą wyznaję, kocham serdecznie, pokłon oddaję. Cieszę się wielce z Twej boskiej chwały, niech Ci się kłania z niebem świat cały. Cieszę się wielce z Twej boskiej chwały, niech Ci się kłania z niebem świat cały. Dziękuję za to, że się zostawił w tym sakramencie, abyś nas zbawił. Za swoje łaski tu wyświadczone, odbieraj od nas serca skruszone. Za swoje łaski tu wyświadczone, odbieraj od nas serca skruszone. Módlmy się. Boże, Ty nas posiliłeś Najświętszym Sakramentem, a przez śmierć Twojego Syna obudziłeś w nas nadzieję życia wiecznego, w które wierzymy. Pokornie Cię błagamy, spraw, abyśmy przez Jego zmartwychwstanie osiągnęli cel naszych dążeń, przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння пальмовай нядзелі распачынаем вялікі тыдзень. У аўторак, 15 дзень месяца, дзень міласэрнасці, з 13 гадзін будзе магчымасць адарацыі на свяцейшага сакраменту. У 15 гадзін вяночак да Божай міласэрнасці і святая імша Божай міласэрнасці. У вялікую сераду пасля вячэрняй імшы адбудзецца падрыхтоўка для бацькоў і хросных дзяцей, якія будуць ахрышчаны ў пасхальную вігілію альбо ва ўрачыстасць Васкрасення Пана. У вялікі чацвер святая імша вячэры Пана ў 19 гадзін. Пасля святой імшы адарацыі на свяцейшага сакраменту ў цямніцы да поўначы. Асабліва запрашаем на святую гадзіну з 23:00 да поўначы. У Вялікую пятніцу адарацыя каля цямніцы распачнецца з 8 гадзін раніцы, у 18 гадзін крыжовы шлях. Літургія мукі Пана ў 19 гадзін. Пасля літургіі выстаўлення свяцейшага сакраменту у гробе панскім і адарацыя да 23:00. У Вялікую пятніцу пасля літургіі мукі Пана распачынаем навенну да Божай міласэрнасці. Асабліва запрашаем на 15:00 гадзіну міласэрнасці, з суботы да нядзелі Божай міласэрнасці ўключна. У Вялікую суботу гэта будзе толькі вяночак да Божай міласэрнасці, а пачынаючы з нядзелі пасля вяночка будзе таксама святая імша Божай міласэрнасці. У Вялікую суботу адарацыя пры гробе панскім з 8 гадзін раніцы і да літургіі пасхальнай вігіліі. Пасхальная вігілія ў суботу ў 20:00. Возьмем з сабой на суботнюю літургію свечкі, каб пры іх святле аднавіць нашы абяцанні хросту. Пасля пасхальнай вігіліі працягнецца адарацыя пры гробе панскім, якая будзе доўжыцца ўсю ноч аж да рэзурэкцыі. Рэзурэкцыйная святая імша ў наступную нядзелю ў 6 гадзін раніцы. Распачнецца яна з працэсіі, таму хто хоча ўдзельнічаць у працэсіі, то вялікая просьба прыйсці трошкі раней, хаця б за 15 минут, каб падрыхтавацца і стаць у працэсіі. Далей святай імшы ў наступную нядзелю будуць у 10, 12, 15, 17 і 19 гадзін. Захвочваем да удзелу ў літургіі гэтых вялікіх дзён, да адарацыі на свяцейшага сакраменту. Нагадуем аб тым, што святы пасхальны трыдуум, які распачынаецца ў вялікі чацвер вечарам і заканчваецца менавіта ў святава ўрачыстасцю Васкрасення Пана, гэта самая галоўная ўрачыстасць, самыя галоўныя літургічныя падзеі на працягу ўсяго года. Таму захвочваем прыняць удзел на працягу гэтых 4 дзён і ў чацвер, і ў пятніцу, і ў суботу быць вечарам на літургіі, каб разважаць разам пра тую ахвяру, якую здзейсніў Езус Христус, пра справу адкуплення і справу нашага збаўлення. Таксама захочваем, каб знайсці час на адарацыю, быць і на працягу дня, і ў пятніцу, і ў суботу, але таксама знайсці час, каб прыйсці і ноччу. Ноччу з суботы на нядзелю, пасля пасхальнай вігіліі, будзе адарацыя на свяцейшага сакраменту. Напэўна, часам чалавек можа і стаміцца, асабліва рыхтуючыся да святаў, але гэта адзіны дзень на працягу года, калі можам прысвяціць гэты час Езусу Христу, каб прыйсці быць разам з ім, каб даверыць яму ўсё тое, што перажываем у нашых сэрцах, аб чым можа не хапае нам часу за нашай штодзённай мітусні падумаць, паразмаўляць з Панам Богам, так як Нікадэм у Евангеліі прыйшоў да Езуса менавіта ноччу, каб задаць самае свае патаемнае пытанне, тое, што найбольш яго турбавала, і пачуць ад Езуса адказ. Таму варта знайсці гэты час у ноччу, каб быць на адарацыі. І таксама хацеў бы нагадаць, што суботу вялікую, калі прыходзім тут у касцёл, каб пасвяціць велікодныя стравы, хоць ужо такі настрой у многіх і радасны, бо тут і ўжо і яйкі велікодныя пафарбаваныя, і там іншыя стравы падрыхтаваныя, але памятаем аб тым, што гэта яшчэ не Вялікдзень, што Вялікая субота – гэта асаблівы дзень у касцёле, дзень цішыні, калі мы схіляем нашыя калені перад гробам Пана і разважаем зноў жа пра яго смерць, пра тую цану, якую ён заплаціў за нашае жыццё. Таму захочу, каб прыходзячы сюды асвяціць велікодныя стравы, падысці да гроба, укленчыць і хаця б некалькі хвілін памаліцца перад гробам панскім, дзякуючы Езусу Христу за гэтую яго бясцэнную ахвяру.
Сакрамент споведzi у панядзелак, аўторак і сераду будзе за паўгадзіны перад святой імшой. У Вялікі чацвер таксама будзе магчымасць споведзі за паўгадзіны да святой імшы, аднак падчас святой імшы ў Вялікі чацвер спавядаць ужо не будзем. Будзе магчымасць таксама споведзі з 8 гадзін раніцы і на працягу ўсяго дня ў Вялікую пятніцу і Вялікую суботу. У Вялікую пятніцу будзе таксама магчымасць паспавядацца падчас літургіі мукі пана, аднак у Вялікую суботу падчас пасхальнай вігіліі споведзі ўжо не будзе. У Вялікую пятніцу і Вялікую суботу святая камунія будзе ўдзяляцца толькі падчас літургіі. Асвячэнне велікодных справаў у Вялікую суботу будзе адбывацца ў нашым касцёле кожную гадзіну з 8 гадзін раніцы да 19 гадзін. У вёсках, у кальчунах у 9 гадзін раніцы, у гароднікі 9:30, Павяжы 10:15, Грыбаўшчына 10:45, Маствілішкі 11:00, Дружба 11:45, Грынцы 12:00, Паляны 12:15, Сухадолы 12:45 і Людвікаўшчына 13:30. Вялікую пятніцу абавязвае строгі пост, а Вялікую суботу захвочваем устрымацца ад мясной ежы. В парафіяльным кіоску можна набыць велікодныя свечкі і таксама велікодныя сімвалы. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Ахвяры, якія сёння збіраліся падчас святой імшы, будуць скіраваны на патрэбы нашай вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. На мінулым тыдні адышлі да ўвечнасць нашыя парафіяне Уладзімір Станкевіч, 72 гады, і Ян Жаброўскі, 66 гадоў. Вечны адпочынак рачым даць Пані. A światłość wieku jest, niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Вечны адпочынак рачым даць Пані. A światłość wieku jest, niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Вечны адпочынак рачым даць Пані. A światłość wieku jest, niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Даверым новараспачаты тыдзень всю нашу парафію Маці Божай Яснагорскай. Памолімся за ўсіх кандыдатаў з нашай парафіі, якія ў гэты месяцы прымуць сакрамент бежмавання, а таксама за дзяцей з нашай парафіі, якія ў маі прымуць першую святую камунію. Под Твою оброны. Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakie złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Panie nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryja Pani Jasnogórska, Módl się za nami, Maryjo Pani Jasnogórska, módl się za Maryjo nami, Pani Jasnogórska. módl się za nami. Жадаем всім пабожнага перажывання таго вялікага тыдня, асабліва святога пасхальнага трыдума, і на гэты тыдзень прымем Божае благаслаўленне. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa,